І менавіта ў касцёле знаходзілі свой дом, месца спаткання з Богом і з тымі людзьмі, которых Бог нам дае. Вітай, Марыя, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Марія, столиця мудрості, Молись за нас. у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Вельми сердечно вітаю всіх присутних і тих, хто може ніяк там не зовсім присутний, трохи далей, а й так само присутний серцем чи вухом після наших різних тут неприсутностей, немагчимостей спотикаємося знову, як протягувати катехези. Читаємо разом катехізис католицького костюла, розважаємо правди віри, які зміщаються у визнанні віри, у кредо. И мы уже находимся на этапе, что вызнавание веры у святый католицкий апостольский костюм. Черговые поособные катехезы будут описывать менавіта три гэтыя рысы, которыми мы называем костел, в який мы верим, святый католицкий апостольский. Сегодня веру у святый костел. Костел вачыма веры заўсёды святы. Тое, што мы казалі раней, на касцёл можна паглядзець альбо без веры, як на арганізацыю людскую, которая таксама з'яўляецца феноменам на працягу гісторыі чалавечнасці, што ўсё гэта яшчэ неяк там трымаецца, функцыяніруе і мяняецца. І то, што мы казалі, гэта таксама канкрэтнае сведчанне, что нешта ў гэтым ёсць. Гэта нешта можна і Богом нават назваць, гэта калі так стаяць, хто мае такі крытычны розум, але адкрыты розум. Паглядзець на гісторыю касцёла і як гэта ўсё адбывалася і што гэта ёсць, цяпер павінен сказаць такую праўду, нешта ў гэтым ёсць. Што гэта людская арганізацыя на працягу больш чым 2000 гадоў не развалілася, больш таго, можна сказаць, развіваецца і гэтак існуе. Другі спосаб гледжання – гэта Божы. Так як глядзіць на касцёл Бог, Езус Христос, паводле замыслу гэтага Божа. І ў гэтым святле веры, кажа катехізіс, касцёл заўсёды святы. Чаму? Таму што Христос, Сын Божы, якога праславіў Айцец у Духу Святым, цяпер гэта асабліва бачна ў пасхальнай таямніцы, Ён адзін і святы. Ён заўсёды прысутны ў сваім касцёле. Можна сказаць, што касцёл заўсёды святы, таму што ён святы святасцю Бога, который заўсёды ёсць у касцёле. Гэта, вачыма веры, зразумела, гэта трэба верыць, так як у Езуса Хрыста, у гэты Божы замысел і ў прысутнасць, у жывую прысутнасць Бога у сваім касцёле. Да гэтага мы адносіліся, гэта вось цела, галава і астатнія члены. Не можна іх адарваць ад сябе, гэта адно. Таму касцёл святы святасцю галавы, гэтай нябачнай галавы, якой з'яўляецца сам Езус Христос. Адзін і святы, які палюбіў свой касцёл, як сваю гэтую нявесту народжаную, аддаў сябе за касцёл. Менавіта каб гэтым актам ахвяравання асвяціць касцёл і далучыць, злучыць з сабою, улучаючы ў сваё цела, напаўняючы дарам чи дарамі Духа Святога дзеля Божай хвалы. Гэта тыя, яшчэ раз, з верай гледзячы элементы, которые заўсёды паказваюць святасць касцёла. І такім касцёл ад пачатку быў, ёсць і будзе святы. Святасцю самого Бога. Такім чынам касцёл – гэта святы Божы народ, асвечаны Езусам Христом, і такім чынам мы, альбо лепей сказаць, нас Святое Пісанне называе святымі у касцёле, пакліканымі да святасці, асвечанымі Божай ласкай і тымі, которые сапраўды адказваюць на гэты дар.
Касцёл, які яднае нас з Христом, асвечаны Христом і праз Христа, становіцца таксама месцам асвячэння, месцам там, дзе мы здабываем святасць, уваходзім у святасць, датыкаем святасці. Усе справы касцёла накіраваныя на асвячэнне людзей. Тое, што касцёл робіць, пачынаючы ад прапаведвання, гэта місія абвяшчэння Божага Слова. Звярніце увагу, дзеля чаго? Дзеля чаго? Конечно, зноwu гледзячы па-людску, стаіць ідэолаг, так як кожны іншы ідэолог, кожнай іншай ідэалогіі, і перадае ідэалогію, каб усе жылі гэтай ідэалогіяй, каб былі паслушныя, бо мае некую карысць з гэтага канкрэтны ідэолог. Гэта светскі погляд без веры, і так яно можа выглядаць. Але глыбіня такога, каб прыняўшы гэтую навуку, добрую навіну, прапаведвання, каб людзі пайшлі гэтай навіной, бо ёсць вера, што гэта дарога, которая вядзе да Бога, да святасці. І асвячэнне людзей праз святыя сакраменты. Гэта тое, што вельмі канкрэтна, можна сказаць, такое для нас, людзей, бачнае, гэта структура сакраменту. Дзеля святасці, дзеля асвячэння. Місія касцёла, распаўсюджванне касцёла. Я хачу, каб таксама іншыя, хто яшчэ далёка, так як сёння ў Евангеліі чулі бы, хто ў цемры, каб таксама пазналі гэтае святло, бо таксама хачу, каб і яны былі святымі. Усе гэтыя справы касцёла накіраваныя на асвячэнне людзей у Христе, і каб Бог быў праслаўлены на Божую чи дзеля Божай хвалы. Катэхізіс навучае, мы ў гэта верым, у касцёле знаходзіцца паўната гэтых сродкаў, средстваў для збаўлення, для асвячэння. Калі хочаш быць святым, у касцеле знойдзеш усё, каб атрымаць неабходныя сродкі для збаўлення, для паўнаты святасці. Гэтую святасць, звярніце ўвагу, мы атрымліваем паступова. Ужо на зямлі касцёл апрануты, як кажа катэхізіс, у праўдзівую, хаця недасканалую святасць. Хто з нас святы? Нескромна было б, каб хтосьці падняў руку. Каждый ведае, што, а з іншага боку, калі жыве ў праўдзе, у ласцы асвячання, то не трэба скромнічаць, ёсць жа гэты элемент святасці, але недасканалы. І гэта тое, што ўжо цяпер на зямлі мы здабываем, гэта вось, як бы сказаць, такая дынаміка здабывання гэтай святасці. Маем веры, што паўната, гэтая дасканалая святасць, кожны з членаў касцёла можа здабыць і ідзе, дасягае яе ужо пасля смерці, атрымаючы таямніцу, паўнату узбаўлення ў Езусе Хрысце. І гэтая паўната святасці дасягаецца не толькі праз стан душы, што тыя людзі, которые памерлі, іх душы ідуць да неба, у небе іх мы называем, касцёл называе, альбо безыменныя святыя, душы святыя. Але яшчэ перспектыва гэтай святасці вядзе далей. Мы верым, што паўната святасці будзе пасля з мёртвых паўстання, нашага з мёртвых паўстання. Калі душа з целам злучыцца і людзьмі, святымі людзьмі будзем перад Панам Богам. Гэта тая надзея збаўлення, паўнаты збаўлення, да якой мы ідзем. І сапраўды, гледзячы на гэтую дынаміку, хочам адказваць на той заклік Евангелія, слоў, которые чуем святымі: будьце, як і Отец ваш святы. Гэта той шлях, адзіны шлях, который вядзе да святасці, да збаўлення у касцёле і праз касцёл. Святасць з'яўляецца нейкім абстрактным, незразумелым паняццем, што гэта такое, святасць, усё і нішто. І катэхізіс канкрэтызіруе, вельмі канкрэтна кажа, што душой святасці з'яўляецца любоў. Душой святасці з'яўляецца любоў, да якой усе мы пакліканыя праз Хрыста і ў касцёле.
Яна кіруе ўсімі сродкамі асвячэння. Дае таксама кшталт гэтай святасці і вядзе да мэты. Паўната святасці – гэта паўната Божай любові. Бог ёсць любоў. Я хачу увайсці ў гэтую любоў, як кажуць містыкі, растварыцца в акіяне любві Божай, і гэта ёсць святасць. Вядома, знову штосьці скажам так, такія невядома якія это паняцці, але з іншага боку, кшталт гэтай любові вельмі канкрэтны. Калі мы паглядзім на сваё жыццё і сапраўды пачнем працаваць над сабой, як мы кажам, працуем над сабой і ідзем да святасці, то разумеем, што усе мы эгоісты, усе мы самалюбы, і каб сапраўды любіць, трэба зрабіць нейкі высілак. Мы умеем любіць, і гэта таксама вельмі важна, гэта тая добрая навіна, але таксама ведаем, што гэта нелёгка. Што святасць трэба здабываць, яна, так скажам, аўтаматычна не прыходзіць. Розныя ўзроўні, розныя сітуацыі, але на кожным кроку гэта менавіта любоў, которая з'яўляецца душой святасці, набліжае нас да святасці. Вельмі прыгожая цытата, хацеў бы я прачытаць святой Тэрэсы ад дзіцятка Езус. Добра гэта ведаем з яе дзённічка душы, яе духоўны пошук. Святая Тэрэса – гэта доктар касцёла. Докторами касцёла называюцца тыя святыя, которые показваюць, адкрываюць сапраўды нейкі новы спосаб перажыцця менавіта святасці альбо дарогі да святасці ў касцёле. І гэтых дактароў касцёла сярод святых не так шмат. Яна з'яўляецца доктарам касцёла, таму што знайшла, Бог ёй адкрыў, яна адкрылася на той спосаб, который называецца менавіта гэтымі малыя крокі любові, которые вядуць да святасці ў штодзённасці. Цытата святой Тэрэсы дзіцятка Езус. Я зразумела, што калі касцёл мае цела, якое складаецца з мноства членаў, ён не пазбаўлены самага неабходнага, самага дастойнага з іх. Я зразумела, што касцёл мае сэрца, і што гэтае сэрца палымнее любоўю. Я зразумела, што толькі любоў рухае членамі касцёла. Што калі пагасла любоў, апосталы перасталі абвяшчаць добрую навіну, мучанікі адмовіліся праліваць сваю кроў і гэтак далей. Я зразумела, што любоў мае ў сабе усе пакліканні, што любоў – гэта ўсё, што яна абдымае ўсе часы і ўсе межы. Адным словам, што яна вечная. Гэта той роздум такі знешні над касцёлам, але потым, калі чытаем далей, яна таксама знайшла сваё месца. Сярод гэтай, скажам так, канцэпцыі любові і святасці, яна кажа, хацела быць місіянеркай, хацела быць той, которая ахвяруе сваё жыццё менавіта за місіянераў, хацела мужна абвяшчаць Евангелие. А тут закрытая ў кармелітанскім кляштары, дзе акрамя гэтых сваіх некалькі десяткаў квадратных метраў ніколі не выйшла з этого. Яна з'яўляецца апякункай місіі святых, ніколі не была па-за сваім кляштарам. Яна кажа, я зразумела, якое маё месца ў касцёле. Калі сапраўды галоўным месцам касцёла з'яўляецца сэрца поўнае любові, і любоў з'яўляецца гэтай сілай, у сэрцы касцёла маёй маці я хачу быць любоўю. І гэта вось пакліканне, гэта тая дарога, выдаецца такой відавочнай, але святая менавіта Тэрэса кажа пра гэта так адназначна і потым, вядома, не толькі кажа, але сама гэтым зместам жыве. У сваёй штодзённасці гэтай кляштарнай, менавіта праяўляючы гэтыя маленькія справы любові і здабываючы сваю святасць. Калі ж Хрыстус святы, вядома, не спазнаўшы граху, прыйшоў для уміласціўлення за грахі народу ўсяго свету, касцёл добра ведае, і гэта таксама тая праўда, мае ў сабе грэшнікаў, адначасова і святы, і заўсёды патрабуючы ачышчэння. Пастаянна ідзе шляхам навяртання і абнаўлення.
Калі гаворым пра святасць касцёла, трэба канкрэтна альбо пісаць катэхізіс канкрэтна кажа і паказвае нас, што калі хочаш увайсці ў гэтую святасць, трэба усведаміць, перажыць грэшнасць сваю. Касцёл гэта месца асвячэння, але асвячэння толькі тады, хто скажа, ну я патрабую гэтага. Я ведаю, што я недасканалы, больш таго, я грэшны. І я патрабую гэтага шляху ачышчэння, навяртання, аднаўлення, і гэты шлях ачышчэння дае касцёл. Гэта тая таямніца святасці і грэшнасці, якую носім у сэрцах нашых, якая здзяйсняецца ў касцёле. Усе члены касцёла, цытата з катэхізіса, уключна з духавенствам, конечно ж, да, павінны прызнаваць сябе грэшнікамі. І сапраўды так ёсць. Звярніце ўвагу, гэта база, можна сказаць, падмурак, фундамент. Каб пайсці гэтай дарогай святасці, калі хтосьці прызнае сябе адразу святым, яму не будзе патрэбны ані Бог, ані касцёл. Я ўжо гэта здабыў, я святы. Чалавек верыць у сябе, у свае магчымасці, пачынае сам сябе асвячаць. А гэта не так. Моц Божая дасканаліцца ў слабасці. Маем свядомасць слабасці, грахоўнасці сваёй. Гэта частка з нас. Пытанне, што я з гэтым зраблю. Альбо пайду дарогай святасці да святасці, праз касцёл, праз навяртанне, праз аднаўленне пастаяннае, праз паглыбленне духоўнага жыцця. Альбо пайду дарогай таго, што сапраўды прывыкну да грэшнасці і не будзе патрэбна мне ўсё тое, што Ісус Христос здабыў праз сваю смерць і з мёртвых паўстанне. Ва ўсіх добрае зерне Евангелія, яно змешана з каласоўнікам граху да канца часоў. Гэта тая прыпавесць, пра которую памятаем, Jesús расказвае сваім вучням, адказваючы на пытанне, чаму так? Чаму так? Чаму ты прыйшоў, гаворыш, абвяшчаеш, Бог дапамагае, чаму не адразу ўсе святыя? Дзе гэтая святасць? Гэта пытанне першых вучняў касцёла, которые прынимаюць гэтую новую навуку, которая дае збаўленне, прынимаюць, хрысцяцца, жывуць і... А дзе святасць? І гэта вось прыпавесць паказвае, ёсць гэты каласоўнік, ёсць злы дух, который сее злое зерне, і яно час ад часу прарастае, і так будзе да канца часоў. Памятаем гэтую прыпавесць, слугі кажуць, пане, прыйшоў злы чалавек, пасеяў каласоўнік, давай мы пойдзем і выпалям усё, павырываем. Ці Бог не мае такой моцы? Мае моц, але адказ гэтага гаспадара кажа, не, хай расце адно і другое. Бог не забірае нам свабоды. Бог не забірае свабоды. Верыць у нас дае ўсе сродкі і таксама дапамагае, каб гэтая добрая навіна у нас, добрае зерне у нас узрастала. Такім чынам касцёл сабірае грэшнікаў, але вечна на шляху ачышчэння і збаўлення. Гэта той шлях, которым праходзілі перад намі пакаленні, мы ідём і будуць ісці за намі аж да сканчэння векоў. Яшчэ одна важная справа. Добра ведаем, што касцёл мае такую уладу кананізацыі. Гэта значыць, некаторых веруючых урачыста абвяшчае святым. Гэта той ёсць працэс, цэлы працэс кананізацыйны. Гэта тыя вернікі, хто такія святыя. З аднаго боку мы кажам, што усе мы святыя ў касцёле, бо пакліканыя да святасці, асвечаныя Христом, носім у сабе гэты пачатак святасці. А з іншага боку мы маем канкрэтна святых, такіх святых, абвешчаных урачыста касцёла. Людзі, вернікі, которые гераічна трымаліся шляху цнотаў і жылі ў вернай ласцы Божай. Гэта тыя людзі, которые сапраўды, у которых касцёл прызнае сілу духа святасці. Паказвае, што гэтая святасць гэта не нейкае абстрактнае паняцце. Можна сапраўды быць святым такім, а не іншым чынам, жывучы на гэтым свеце, пражываючы гэтую штодзённасць.
І з одного боку гэта падтрымлівае нашу надзею, што святасць сапраўды рэальная, яна для ўсіх. А з іншага боку мы маем канкрэтных заступнікаў, людзей, которых мы просім, дапамажы мне. Пачынаючы ад простай сітуацыі, нашу імя Андрэя, каб быць добрым апосталам і гэтак далей у розных справах. Маем прыпісаных, гэта вядома, да гэтага трэба вельмі асцярожна падыходзіць. Ёсць святы апякун, не знаю, акадэмічных настаўнікаў, Бруно з Кверфурту. Гэта людзі прыпісалі таму, што ён быў таксама настаўнікам і знаючы гэтую гісторыю, нейкім чынам бліжэйшым. Разумееш, ты мяне разумееш. Апякун святы Андрэй не зразумее мяне, бо ён не быў настаўнікам, а Бруно з Кверфурту, напрыклад, быў. І гэта вось тое, што святая Моніка, я таксама маці, которая пакутае, мой сын не навярнуўся і так далей. Так ты, як маці, разумееш мне, як жанчына і так далей. Гэта тое людское, і мы маем поўнае права выказваць такія пачуцці і праз гэта запрашаць іх у сваё жыццё. Гэта вось тое, мы не да іх молімся, звярніце ўвагу. Так як пані Браніслава, вы вельмі смачна гатуеце, можаце вы там дапамагчы і так далей. І гэта, правду ж кажу, вы смеецеся, кажу ж правду. Маю поўнае права, гэта мае выказванні, таксама да святого. Я веру, што ён, яна ёсць, і таксама прашу. Гэта прашу, понятно, гэта духоўная ласка, яна часамі здзяйсняецца ў канкрэтных справах. І веру, што ён, яна падтрымае мяне. Падтрымае духоўную. Тут пані Браніслава падтрымае торбачкай за смачнай ядой, а там... святы дзейнічае, хвала пану, видите, а я не ведаў. Видите. Ну скажите, что не могу на святого. Але jeszcze крыху, каб тут разумець, бо тут могуць быць пытанні, каб тут разумець просто гэтую канцэпцыю святых у касцёле каталіцкім, чи так само у касцёле у царкве праваслаўнай. Не яны з'яўляюцца гэтай мэтай нашай малітвы. Конечно, мы говорим так, может, это язык святой, я молюся до святого Юзефа. Так мы говорим, я молюся до Бога, запрашаючи святого Юзефа. Ты там будаваў гэты дом, дай нам силы, мудрости, не знаю, добрых спонсоров, как побудаваць гэты наш дом. Должен разумець, як патрэбны дом Богу, бо ты быў апекунам гэтага таксама рэальнага дома, у якім жыў Сын Божий. Усё такое. І маем поўнае права, спадзяемся гэтай, скажем, дапамогі, падтрымкі і так далей. Перш за ўсё духоўнай, але як Бог дасць таксама нейкім чынам таксама і матэрыяльны. І таксама прыклад. Каждый жыў, вядома, у свае часы, але вось менавіта мужнасць цнотаў, шлях вернасці ласцы Божай. Не можна параўноўвацца, тады было цяжэй, лягчэй, цяпер горай, такія параўнанні ні да чога не давядуць. Тым не менш, цноты, практыкаванні, яны застаюцца нязменнымі тымі самымі ва ўсе часы. Святыя мужчыны і жанчыны заўсёды былі крыніцай і пачаткам абнаўлення ў самыя цяжкія хвіліны гісторыі касцёла, гаворыць катэхізіс каталіцкага касцёла. І сапраўды у гэтым годзе мы святкуем юбілей 800-годдзя святого Францішка, калі чытаем эпоху, якой ён жыў, сапраўды, па ўсіх крытэрыях крызіс касцёла. Выдаецца, што ўжо ўсё, канец гэтай людской структуры, ўжо ўсё, нічога з гэтага не будзе. Таму гэты заклік Францішак: адбудуй мой касцёл, і тое, што ён робіць, адзін чалавек. І потым гэтыя цэлы ланцуг францішканізму, братоў, святы Дамінік, таксама гэты час, гэта дамініканцы, і духоўнае аднаўленне. Звярніце ўвагу, двое людзей. І іх святасць, і потом, понятно, паслядоўцы робяць, што новы ўздых гэтай энергіі Божага Духа, і наступае аднаўленне. Былі крыніцай і пачаткам аднаўлення ў самых цяжкіх хвілінах гісторыі касцёла. Святасць — гэта таямнічая крыніца. Яна не мае меры. Таксама гэта тое, што з чаго чи да чаго касцёл захоча нас, каб мы заўсёды чэрпалі. Імкнуліся і з гэтай святасці касцёла чэрпалі.
Касцёл, апошняе слово, касцёл у асобе благословленной Девы Марии ужо досягнул досконалости с душой и с телом. То, что мы казали, с душой и с телом. Найсвятейшее. Найсвятейшее. Это не только, скажем, игра в слова, але сапраўды у гэтым выражаецца гэтая думка, правда, што яна ўжо з душой і з цела. Усе святыя, яны святыя у небе в состоянии души, святости теперь. Мария, только Мария с душой и с телом избавлена у полноте святости. Усе мы чекаем з мертвых повстання. Ну, яны больш, бо яны ўжо памерлі, мы менш, бо яшчэ не памерлі. Тым не менш, гэта тая перспектыва. Марія ўжо пераступила гэты порог. З душой і з телом. І гэта показвае нам годнасць чалавека, нашай людской натуры, тела, которое мы тут вельмі часто слабое, грэшнае, да нічога не патрэбна, только грашыць. Не, гэта прылада, каб здабываць святасць. І гэта таксама, толькі добра, канкрэтна, выкарыстоўваючы тыя магчымасці, которые дае нам Пан Бог. І таму асаблівым чынам, глядзячы на Марыю, людзі касцёла маюць асаблівую надзею, запрашаюць Марыю, глядзяць на яе, як на той узор дасягнення святасці, который яшчэ перад нами. Можна бы сказаць амен. І калі ёсць пытанні, павінна кажу, трэба паблагаславіць на пачатку, хто глядзяць ці не глядзяць, маглі супакоіцца. 10 чалавек прывітанне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была справеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Трывайте в супокоі Христа. Дякуємо Пану Богу.